У лістападзе пенсіянеры атрымаюць новыя пенсіі. Нагадаем, з 1-га числа вырастуць працоўныя пенсіі прыкладна на 5%. Сярэдні памер налічаных пенсій па вобласці складзе 311 рублёў. Як паведамілі ў абласным камітэце па працы, занятасці і сацыяльнай абароне, пераразлік зроблены ўсім пенсіянерам Магілёўшчыны. А што да памера павелічэння, ў кожнага ён будзе свой. Ён залежыць ад індывідуальных параметраў пенсійнай справы канкрэтнага чалавека. Стажа працы, велічыні заробка да звяртання за налічэннем пенсіі, ад дадатковых выплат. Дарэчы, у сувязі з вялікімі святочнымі выхаднымі выплата пенсій, якія выпадаюць на гэтыя дні, праз паштовыя аддзяленні будуць праводзіць раней. Цяпер больш за 300 тысяч жыхароў Магілёўшчыны пенсіянеры, гэта 28%. Працягваюць працаваць больш за 65 тысяч чалавек. Ёсць і тыя, хто адмовіліся ад выплат і адклалі свой выхад на пенсію. Іх 514 чалавек. Яны пакуль зарабляюць так званыя бонусы. У будучым іх пенсіі будуць павялічаны ў залежнасці ад перыяду, на які адмаўляліся ад выплат.